Починать, да? Ну, в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Першая пятница месяца присвячена Найсвятейшему Серцу Єзуса. Сьогодні ми особливим чином хочемо прославити і ушанувати Найсвятейше Серце Єзуса, виказати свою любов і подяку за усі ласки, які ми отримали і отримаємо. Єзу, одаруючи Тебе, ми хочемо прославляти і сутешити Твоє Найсвятейше Серце для хвали Твоєї боской величі. Ми прагнем скрушеним серцем, повним любові, перепросити за наші грехи, а так само за кожне учинене зло на землі, за занедбання добра, відсутність любові, за порушення Твоїх заповідей. Ми ведаем, що самі не здольні це зробити, тому, усвідомляючи нашу слабость і бездопоможність, покорно просим Тебе, Найсвятейшая Панна Марія, Мать умилостивления. Просим усіх святих, а так само наших заступників і анёлаў-ахоўнікаў, каб былі з нами падчас гэтай адарацыі і падтрымлівалі нас сваім заступніцтвам. Пане Єзу, передусім просим Тебе, спашлі Духа Святого, каб мы у праўдзе і з пакораю маглі разважаць над Твоёй любов'ю до нас, каб мы маглі выказаць нашу любоў да Тебе, Пане, каб усім нашим сэрцам маглі перапросіць Тебе за свае грахі, за грахі наших блізкіх і ўсіх людзей. Дух Святы, сыдзі і распалі нашыя сэрцы, каб молитва ішла з їх глибини і була приємною Найсвятейшому Серцу Єзуса Христа. Прийди, Дух Святий. Боже, уже пророк Ісая признавав і називав Тебе Бог таємничий, Єзу Христе, і ми, кленчачи перед Тобою, визнаємо, що Ти Бог живий, хоть скрытую постаті хлеба. Калі Ты жыў на зямлі, Твоё боства было ўкрыта пад вопраткаю чалавечнасці. У таямніцы ж алтара Ты схаваў сваю чалавечнасць у сакраментальных постацях, застаючыся, каб ратаваць нас, а людзі замест удзячнасці зневажалі і абражалі Цябе. Колькі ж гэты час было знішчана і апаганена святыняў, разбурана алтароў, закатавана святароў і вернікаў, колькі разоў быў зневажаны Найсвятейшы сакрамент, а колькі было святатацкіх святых імшаў і нягодна прынятых святых камуній, колькі разоў мы і іншыя людзі не захоўвалі Божых запаведзяў. Гэтыя грахі і злачынствы, на жаль, не спыніліся і цяпер. Пане Єзу, за ўсе знявагі і абразы, нанесеныя Твайму сэрцу, неабходна перапрашаць Цябе ў набажэнствах уміласціўлення. Таму сёння мы сабраліся перад Табою і хочам перапрасіць і праславіць Цябе з любоўю, якая прагне уміласцівіць Тваё Найсвятейшае Сэрца. Хочам разважаць над запаведамі, атрыманымі ад Бога, каб убачыць наше жыццё ў праўдзе, каб перапросіць за свае грахі, за грахі наших блізкіх і ўсіх людзей. Прагнем уміласцівіць Твоё Найсвятейшае Сэрца за крыўды, якія яно спазнае з-за наших грахоў, за грахоў усіх тых, хто зневажае і раніць Твоё боскае сэрца, поўнае дабрыні і любові. Перапрашэнне Найсвятейшага Сэрца Єзуса. Пане Єзу Христа, мы, што сабраліся ў гэтай святыні, хочам пакланіцца Твайму Найсвятейшаму Сэрцу, поўнаму бязмежнай любові, усведамляючы сваю няўдзячнасць і зневажанне Тваёй любові, хочам перапрасіць Цябе за нашыя грахі, за грэх бязвер'я, за знішчэнне веры ў сэрцах дзяцей і моладзі, за пагарджанне Тваімі запаведзямі ў нашым асабістым і грамадскім жыцці, за тое, што хоць і з'яднаныя мы з Табою праз святы хрост,
але не імкнуліся, каб усё больш пазнаць і палюбіць Цябе. Даруй, Пане, за знявагу святаў, за неабавязковую працу ў нядзелі і святочныя дні, а таксама за марнаванне часу коштам святой імшы і нягоднае прыманне святой камуніі, за абыякавасць у адносінах да Цябе, Езу, прысутным у найсвяцейшым сакраменце. Пане, даруй народу, бо навекі міна. А за разбіццё сужэнстваў і парушэнне сужэнскай вернасці, за забойства ненароджаных дзяцей, за грахі п'янства і амаральнасці, за кожны дрэнны прыклад, які мы далі нашым дзецям і бліжнім. За марнаванне часу, несумленнасць у працы, за ўсялякую недабразычлівасць і абыякавасць да патрэбаў людзей, за ўсё, што супярэчыць Тваёй запаведзі любові. За недахоп мужнасці ў вызнаванні Цябе і адказнасці за Твой касцёл, за тое, што ставілі зямныя каштоўнасці вышэй за Цябе, за абыякавасць бацькоў і дарослых да хрысціянскага выхавання дзяцей і моладзі, за тое, што не хапае нам адвагі сведчыць аб Табе заўсёды і ўсюды. Пане, пачуй малітвы нашыя. Молімся, сэрца Езуса, найдастойнейшай любові, у знак нашай удзячнасці і дзеля направы крыўды, нанесенай Табе праз нашыя правіны, аддаём Табе нашыя сэрцы і абяцаем з ласкі Тваёй больш ніколі не абражаць Цябе. Просім, умацуй нас у гэтым пастанаўленні. Амен. Акт умилостивлення найсвятейшего сердца Езуса. Наймилейший Езу, так часто за Твою любов люди платять Табе забыццём, занядбаннем, пагардаю няўдзячнасцю. Вось мы на коленях стоим перед Табою, каб перапрасіць Цябе за грэшную абыякавасць і знявагі, якімі абражаюць Тваё любячае сэрца. Мы самі часам таксама паводзім сябе гэтак жа нягодна. Таму, адчуваючы глыбокае раскаянне, перадусім просім аб Тваёй міласэрнасці да нас. Мы перапрашаем за грахі, учыненыя не толькі намі, але і тымі людзьмі, якія блукаюць далёка ад шляху збаўлення. За тых, хто, застаючыся упартымі бязбожнікамі, не хоча ісці за Табою, пастарам і правадыром, а таксама за тых, хто парушыў абяцанні святога хросту і адкінуў салодкае ярмо Твайго закону. Мы хочам перапрасіць за ўсе грахі, асабліва за публічныя грахі тых людзей, што імкнуцца выкараніць Божы закон і зневажаюць годнасць чалавека, за блюзнерствы, якімі зневажаюць Цябе і Тваіх святых, за тых, хто пагарджае святымі днямі, занядбоўвае сакраманты Божай любові, зняволены п'янствам, іншымі залежнасцямі, амаральнасцю і распустай. Каб перапрасіць за крыўду, нанесеную Табе на нашай пагардай, ахвяруем Табе уміласціўленне, якое Ты сам калісьці ахвяраваў айцу на крыжы і якое штодня здзяйсняеш на алтарах. Мы яднаем яго з уміласціўленнем, якое прыносяць Табе найсвяцейшая Дзева Маці, усе святыя і пабожныя вернікі. Усім сэрцам абяцаем, наколькі нам хопіць сілы, з дапамогаю Тваёй ласкі перапрашаць за грахі, учыненыя намі і іншымі і нашымі бліжнімі. Абяцаем захоўваць моцную веру, чыстыя звычаі, дасканала выконваць евангельскія запаведзі, асабліва запаведь любові. Абяцаем таксама, наколькі гэта ў нашых сілах,
не допустить новых жнявагаў і пастарацца як мага больш людзей схіліць да наследавання Цябе. Праз свой вялікі дар вытрываласці захавай у нашых сэрцах вернасць нашым абавязкам і служэнню Табе, каб усе мы урэшце дайшлі да той айчыны, дзе Ты з Айцом і Духам Святым жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Таямніцы балесныя святога Ружанца. Веру ў Бога Айца Ўсемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понскім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхланні, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Ўсемагутнага, адтуль прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святого, Святы касцёл каталіцкі, єднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Аман. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Аман. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Аман. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Маці Божая, Маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Аман. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Аман. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, і была спрад веку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Аман. О Марыя, без граху першароднага зачатая, молися за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца балесная першая, малітва Езуса ў садзе аліўным. Езус адышоў ад іх на адлегласць, што камень можна дакінуць, укленчыў і маліўся, кажучы: «Ойча, калі Ты хочаш, адхілі ад мяне гэты келіх, але не мая воля, а Твая няхай станецца». І з'явіўся яму анёл з неба, суцяшаючы яго, і страшэнна пакутуючы, ён маліўся яшчэ больш, і быў пот яго, быццам кроплі крыві, што падалі на зямлю. Калі ўстаў пасля малітвы і прыйшоў да вучняў, ён убачыў, што яны заснулі, змучаныя тугою. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. хлеба Нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Аман. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленая Ты між жанчынамі, і благословленый плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных,
теперь и в хвилину смерти нашей. Аман. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аман. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоння Твоего, Иисус. Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аман. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоння Твоего, Иисус. Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аман. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоння Твоего, Иисус. Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аман. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аман. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аман. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аман. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аман. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аман. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была справ веку, теперь и заусёды, и на веки вечные. Аман. О Мария, без граху першородного зачатая, молись за нас, хто в Тебе порятунку шукає. О мой Єзу, пробач нам грехи наші, заховай нас от огню пекельного, проведи все души на небо, и да поможи особливо тим, кому найбольш потребна Твоя милосердность. Таємниця другая, болесное бичевание Єзуса. Каже їм Пілат: а що мені робити з Єзусом, якого зовуть Христом? Кажуть усі: нехай буде вкрижований. Пілат, убачивши, що нічого не допомагає, а хвилювання возростає, узяв воду і обмив руки перед людьми, кажучи: не виноватий я в этой крові, глядите самі. І весь народ отказав: кров його на нас і на дітях наших. Тоді Пілат взяв Єзуса і бичевав його. Отче наш, который есть у небе, святися ім'я Твое, прийди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на землі. Хлеба нашего штоденного Дай нам сьогодні і отпусти нам провини наші, які ми отпускаем виноватым нашим, і не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия,
молися за нас грешних, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лона Твоего, Єсус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лона Твоего, Єсус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лона Твоего, Єсус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лона Твоего, Єсус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешних, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лона Твоего, Єсус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лона Твоего, Єсус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лона Твоего, Єсус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лона Твоего, Єсус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лона Твоего, Єсус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як як була була справ веку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. О Мария, без граху першородного зачатая, молись за нас, хто у Тебе порятунку шукає. о мой Єсу, Пробач нам грехи наши, заховай нас от огню пекельного, проведи все души на небо и допоможи особливо тим, кому найбольш потребна Твоя милосердность. Третья болесная таямница у коронавання Езуса тернем. Тады жаўнеры намесніка, завёўшы Езуса ў прыторыю, сабралі каля яго цэлую кагорту. Распранулі яго і накінулі на яго чырвоны плашч, сплялі вянок з терня і ўсклалі яму на галаву, і далі яму ў правую руку трысціну. Становячыся перад ім на калені, насміхаліся з яго, кажучы: «Вітай, кароль юдэйскі!» І плявалі на яго, бралі трысціну і білі яго па галаве. «Отче наш, который есть у небе, святися імя Твое, прыйди валадарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на землі». Хлеба нашего щоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в покусу, але збав нас от злого. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных,
Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод улоння Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод улоння Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод улоння Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод улоння Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод улоння Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод улоння Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод улоння Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод улоння Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод улоння Твоего, Єсус. Нет еще. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод улоння Твоего, Єсус. Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому. О Марія, без граху першородного зачатая. О мой Єзу. Таємниця Єзус нясе крыж на галу карвалійскую. А калі высмеялі, знялі з яго плашч і апранулі ў адзенне ягонае і павялі яго на ўкрыжаванне. Калі павялі яго, скапілі нейкага Сымона Кірынейца, які вяртаўся з поля, і ўсклалі на яго крыж, каб ён нёс за Езусам. Ішло за ім вялікае мноства людзей і жанчын, якія плакалі і галасілі па ім. А Езус звярнуўся да іх і сказаў: «Дочки Иерусалимские, не плачьте по мне, а плачьте по себе и по детях ваших. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою,
благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Хвала Отцу и Сыну, и Духу Святому. Як было завсёды, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. О Мария, без греху першородного зачатая, Молися за нас, хто у Тебе, а де książку дайте мені. о мой Єзу. Таємниця 5. Укрыжаванне і смерць Єзуса. І несучы для сябе крыж, ён выйшаў на месца, якое называлася месцам чэрапа, па-габрэйску Галгота. Там укрыжавалі яго, а з ім двух іншых, з аднаго і з другого боку, а пасярэдзіне Езуса. Стаялі ж каля крыжа Езуса маці ягоная і сястра маці ягонай, Марыя Клеопава і Марыя Магдалена. Езус, убачыўшы маці і вучня, які стаяў побач і якога ён любіў, сказаў: «Жанчына, вось сын твой». Потым сказаў вучню: «Вось маці твая». І з гэтага часу вучань узяў яе да сябе. І было каля 6 гадзіны, і цемра ахінула ўсю зямлю аж да 9 гадзіны. Сонца зацьмілася, і заслоня ў святыні разарвалася пасярэдзіне. І Езус закрычаў моцным голасам: «Ойча, у рукі твае аддаю дух мой». І, сказаўшы гэта, сканаў: «Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі». Хлеба наш
Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Марія, Маті Божия, молися за нас грешних, тепер і у хвилину смерті нашої. Амінь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Марія, Маті Божия, молися за нас грешних, тепер і у хвилину смерті нашої. Амінь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Марія, Маті Божия, молися за нас грешних, тепер і у хвилину смерті нашої. Амінь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Марія, Маті Божия, молися за нас грешних, тепер і у хвилину смерті нашої. Амінь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Марія, Маті Божия, молися за нас грешних, тепер і у хвилину смерті нашої. Амінь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Марія, Маті Божия, молися за нас грешних, тепер і у хвилину смерті нашої. Амінь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Марія, Маті Божия, молися за нас грешних, тепер і у хвилину смерті нашої. Амінь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Марія, Маті Божия, молися за нас грешних, тепер і у хвилину смерті нашої. Амінь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Марія, Маті Божия, молися за нас грешних, тепер і у хвилину смерті нашої. Амінь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Марія, Маті Божия, молися за нас грешних, тепер і у хвилину смерті нашої. Амінь. Хвала Отцу и Сыну, и Духу Святому, Як була справ веку, тепер і завсюди, і на веки вічні. Амінь. о Марія, без граху першородного зачатая, Молися за нас, хто у Тебе порятунку шукає. о мой Єзу, пробач нам грехи наши, заховай нас от огню пекельного, проведи все души на небо, и да поможи особливо тим, кому найбольш потребна Твоя милосердность. Літання до Найсвятейшого серця Єзуса. Кіріє елейсон. Христе, почуй нас. Христе, вислухай нас. Ойче з неба Боже, змилуйся над нами. Сині Откупитель світу Боже, змилуйся над нами. Духу Святий Боже, змилуйся над нами. Святая Тройця Одини Боже, змилуйся над нами. Серце Єзуса, Сина і Царства Предвечного, змилуйся над нами. Серце Єзуса во лоні Деви Маті Духом Святим створене, змилуйся над нами. Серце Єзуса со Словом Божим істотно з'єднане, змилуйся над нами. Серце Єзуса безмежної величі, змилуйся над нами. Серце Єзуса святиня Бога, змилуйся над нами.
Серце Єзуса Щаліба найвишейшого. Змилуйся над нами. Серце Єзуса Дом'я Божий, брама неба. Змилуйся над нами. Серце Єзуса поливнеюче вогнища милості. Змилуйся над нами. Серце Єзуса справедливості і любові скарбниця. Змилуйся над нами. Серце Єзуса добрині і любові повне. Змилуйся над нами. Серце Єзуса всіх снотов глибиня бездонная. Змилуйся над нами. Серце Єзуса всілякої хвали найдостойнішая. Змилуйся над нами. Серце Єзуса володари з'єднання всіх серців. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, в яким усе скарби мудрості і умілості. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, в яким уся повнота божства. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, вподобання Отця Небесного. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, з повноти якого ми всі отримали. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, прага від вічних вишинів. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, терпливої і великої милосердності. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, щодре для всіх, хто до Тебе звертається. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, криниця життя і святості. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, умилостивлення за грехи наші. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, наповнене зневагами. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, злочинствами нашими змучене. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, послухмяне аж до смерті. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, дідой пробитое. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, криниця всілякого сутішення. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, життя і воскрешення наше. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, супокой і поєднання наше. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, живая ахвяра за грехи наші. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, збавлення тих, хто на Тебе сподяється. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, надія тих, хто в Тебе помирає. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, радость усіх святих. Змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам, Пані. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, вислухай нас, Пані. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, Змилуйся над нами. Єзу тихий і покорний серцем, учини серце наше до Твоего подобными. Молимся, всемогутный вечный Боже, глянь на серце наймилейшего Сына Своего, на хвалу и ахвяру, якую Он складає Тобі за нас грешних. Змилуйся над тими, хто просить Твоєї милосердності, і даруй їм у ім'я Сина Свого Єзуса Христа, який з Тобою живе і володарить на віки вічні. Амин. Присвячення роду людського найсвятейшому серцю Єзуса. О Єзу наймилейший, откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножжя Твоего алтара. Мы Твоя уласність і Тобі належать хоче. Сьогодні кожен з нас щиро віддається найсвятейшому серцю Твоєму, каб ще більш з'єднатися з Тобою. Многие зусім не ведають Тебе, многие отвернулись от Тебе, погорджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними і другими, о Єзу найласкавейший, і притули всіх до святого серця Своего. Владаром будь нам, о Єзу, не тільки вірникам, які ніколи не відступилися від Тебе, але й синам марнотравним, які від Тебе покинули. Да поможи, каб як найхудший вернулися яни в батьковський дом і не згинули від нестачі і голоду. Будь володаром для тих, хто помилково ці праздня згоду одлучився від Тебе. Приведи їх до пристанку правди і одинства віри, каб хутко настала одна учарня і один пастир, а дари костел Твой безпечною свободою. Дай усім народам супокой і згоду. Учини, каб на всій землі, від краю до краю, один узносився голос. Хвала Божому серцю, праз якое прийшло для нас збавлення, Йому хвала і пошана навеки. Аминь.
Антифона. У Твоїм серці шукаємо ми порятунку, Єзу боски збавця. Не гляді на грахи наші, пані святи, але до всіляких злих пригод вибавляй нас завсюди, Боже ласкавий і літостивий. О Єзу, о добрий Єзу, милосердний наш збавця, боский посредник, один и наш оборонца. У Твоїм серці май ласку обмить нас, до Твоего сердца май ласку притулить нас. У Твоем сердце май ласку заховать нас навеки. Милосердный наш збавца, боский посредник, у Тебе одиным наш порятунок. Каб отрымать отпуст, помолимся в интенциях Папы Римского. Веру в Бога Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, Иисуса Христа, Сына Його одиного, Пана нашого, який був зачатий від Духа Святого, народився з Деви Марії, замучений при Понскім Пілаті, укрижований, помер і був похований, зійшов до отхлані, на третій день воскрес померлих, узійшов на небо, сядіть праворуч Отця Всемогутного, оттуле прийде судить живих і померлих. Веру в Духа Святого, святий Костел католицький, єдність святих, отпущення грехов, у воскрешення тіла, життя вечное. Аминь. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спрадвеку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Пане, почуй молитвы наши, а просьбы наши нехай до Тебе дойдут. Благослов мы Пану, Богу хвала, а души верных померлых, праз Божию милосердность, нехай отпочивают в супокое вечным. Аминь. В имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь.
Таямницу сакрамента усхваляйма щиро все. Молимся. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебя, да поможи нам так ушановывать святые таямницы Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували в себе плен Твоего откупления, и живейше володаришь с Богом Отцом у едности Духа Святого, Бог празусе веки вечные.
У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Сьогодні успоминаємо святого Боніфація, біскупа і мученика, місіонера на території проживання германських народів. Вшановуємо особливим чином у першу п'ятницю серця Єзуса, яке палає любов'ю до кожного грешника. Падчас гэтай імшы даручаем добраму Богу памерлую Магдалену, святая імша Грыгарыянская. А каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны Боже, святы мучанік Боніфацый мужна абвяшчаў сапраўдную веру і пацвердзіў яе ўласнаю крывёю. Праз яго заступніцтва ўчыні, каб мы цвёрда захоўвалі гэтую веру і сваім жыццём яе вызнавалі. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табой жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання другого послання святого апостола Павла до Тимофея. Умилованный, ты пайшоў следом за моим вучэннем, за паводзінамі, за намером, за верою, за цярплівасцю, за любоўю, за трываласцю ў ганеннях і цярпеннях, якія выпалі мне ў Антыёхіі, у Іконіі, у Лістрах. Столькі ганенняў я перанёс, і ад усяго мяне выратаваў Пан. І ўсе, хто жадае жыць пабожна ў Хрысце Езусе, пераследаваныя будуць. Нягодныя ж людзі і ашуканцы будуць дасягаць поспехаў у дрэнным, памыляючыся і іншых уводзячы ў зман. А ты трывай у тым, чаму навучыўся, і што табе даручана, ведаючы, ад каго навучыўся. Бо ад дзіцячых гадоў ведаеш святое Пісанне, якое можа навучыць цябе мудрасці, што вядзе да збаўлення веры ў Хрысце Езусе. Усякае Пісанне натхнёна Богам і карысна для навучання, для пераконвання, для настаўлення, для выхавання ў праведнасці, каб Божы чалавек быў дасканалы, да ўсякай добрай справы гатовы. Гэта Слова Божае. Вялікі спакою тых, хто любіць Твой закон. Вялікі спакою тых, хто любіць Твой закон. Шмат хто пераследуе мяне і ўціскае, але я не адхіляюся ад Тваіх сведчанняў. Сутнасць слова Твайго – гэта праўда, і ўсе прысуды справядлівасці Тваёй навекі. Вялікі спакою тых, хто любіць Твой закон. Князі мяне пераследуюць без прычыны, маё сэрца баіцца Твайго слова. Вялікі спакою тых, хто любіць Твой закон, яны ніколі не спатыкнуцца. Вялікі у тых, хто любіць Твой закон.
спадзяюся, Пане, на Твое збаўленне і выконваю Твае запаведзі. Я заховаю наказы Твае і сведчанні, бо ўсе мае шляхі перад Табою. Вялікі спакою тых, хто любіць Твой закон. Алелуя, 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 алелуя. Алелуя. Калі хто любіць мяне, той заховуе слова маё, кажа Пан, і полюбіць таго Отец мой, і прыйдзем да яго. Алелуя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Марка. У той час, адказваючы, Езус сказаў, навучаючы ў святыні: «Як могуць сказаць кніжнікі, што Месія сын Давіда? Сам жа Давід сказаў у Духу Святым: Пан сказаў Пану майму: сядь праваруч мяне, пакуль я не пакладу ворагаў тваіх пад ногі твае. Сам Давід называе яго Панам, то як жа ён можа быць ягоным сынам?» І вялікі натоўп слухаў яго з задавальненнем. Гэта слова Пана. Присядьте, калі ласка. Сёння ў Евангелі Езус выкарыстоўвае спосабы равінаў, настаўнікаў ізраільскага народа, каб растлумачыць абсурднасць іх змагання з думкай, што Езус – гэта Месія, і што Месія пераўзыходзіць караля Давіда, з роду якога паходзіць. Езус паходзіць з пакалення Давіда у такім сэнсе, што Юзаф паходзіў з пакалення Давіда, хутчэй за ўсё Марыя таксама. І таму па крові гэта нашчадак Давіда, але адначасова ён як Месія і Божы сын Давіда пераўзыходзіць, і ў псальмах Давід называе Месію свайго нашчадка сваім панам. Езус можна таксама сказаць, што ён нашчадак Марыі, Дзевы Марыі, як сваёй маці па целе, але ён яе пераўзыходзіць як Божы сын. Гэтую думку аб тым, што Бог блізкі да нас, што Месія да нас блізкі, варта сабе нагадваць пастаянна, што тады, калі мы прачынаемся, ужо на пачатку кожнага дня Бог чакае, што мы будзем з ім размаўляць. А размову з Богам мы і называем малітвай. Бог мае па нас тугу, смутак па нас, па нашай адсутнасці. Ён хоча, каб мы былі з ім блізкія ў размове, з ім падчас малітвы. Каб маліліся не толькі і не столькі вуснамі, а усім сваім сэрцам. Гэта добра разумеў святы Баніфацый, якога мы сёння узгадваем. Ён нарадзіўся на пачатку 7 стагоддзя ў Англіі і быў добра адукаваным чалавекам. У манастыры праводзіў час, перапісваючы кнігі і навучаючы іншых сваіх братоў-манахаў. Яго пры хросце назвалі Вінфрыд, але ён, калі даведаўся, што некаторыя манахі з Англіі накіроўваюцца туды, дзе жылі германскія плямёны, каб там прапаведаваць сярод язычнікаў, захапіўся думкай паехаць туды як місіянер. І першая місія сярод язычнікаў была няўдалай. Ніхто не хацеў слухаць пра Хрыста і яго навуку. І тады яшчэ Вінфрыд, будучы святы Баніфацый, вяртаецца
з такім вялікім расчараваннем назад у Англію. І браты не хочуць яго адпускаць ізноў, каб ён кудысьці ехаў, каб прапаведваць. Але на малітве, будучы святы Баніфацый, распазнае Божую волю, што яму трэба вяртацца у Германію, каб там прапаведваць язычнікам. І ён заручаецца падтрымкай рымскага папы, каб атрымаць ад яго такі ліст да вялікіх гэтага свету, што ён прадстаўляе апостальскую сталіцу, і атрымаць, што можа быць самае важнае, благаслаўленне ад папы Григорія II. І гэта становіцца пачаткам новага этапу ў жыцці будучага святога. І як знак, што гэта новы пачатак, новы этап, папа мяняе яго імя. Ён дае яму імя Баніфацый. Змена імя яшчэ ў часы святога Пісання, у старажытныя часы, азначала вось пачатак нейкай новага этапу, новага кроку. І святы Баніфацый вяртаецца і прапаведуе сярод язычнікаў, і ён заўважае, што некаторыя становяцца хрысціянамі на ўсякі выпадак, і што яны ніякія не руплівыя хрысціяне, далей пакланяюцца і Езусу, і сваім язычніцкім багам, і каб так радыкальна паказаць, што можна ісці за Богам адзіным у Тройцы да канца, ён сякае дуб старажытны, каля якога прыносілі ахвяры гэтыя германскія язычнікі. І яны чакаюць, што вось іхнія богі, у якіх яны верылі, зараз пакараюць святога Баніфацыя. Але так не адбываецца. І Баніфацый паступова ідзе далей, ён засноўвае касцёльныя структуры на германскіх землях, і папа рымскі дае яму асаблівую ўладу, пасвяціўшы яго ў біскупа, пасвячаць у біскупы тых, хто будзе прапаведаваць і служыць там сярод германскіх плямёнаў. І ён засноўвае вялікую колькасць манастыроў на гэтых землях, запрашаючы манахаў з Англіі, каб яны вучылі там будучых святароў ужо з мясцовых жыхароў. І святы Баніфацый заканчвае сваё жыццё як мучанік, аб чым сведчыць чырвоны колер святарскай вопраткі сёння. Калі ён маліўся, служыў святую імшу, язычнікі напалі на Баніфацыя, на яго спадарожнікаў, каб іх забіць. І Баніфацый не супраціўляўся. Усё яго жыццё можна звесці да дзвюх цытат са святога Пісання. «Не супраціўляйся злому» і «Гора мне, калі я не буду прапаведваць Евангелле». Будзем старацца жыць па прыкладу святога Баніфацыя, прапаведуючы Евангелле іншым і не супраціўляючыся злому, адказваючы добром на зло. Амен. Пра заступніцтва святога Баніфацыя, біскупа і мучаніка, узнясём да Божага трона нашыя супольныя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб усе яго члены жылі, як належаць Божым дзецям. Цябе просім. Молімся аб Божай ласцы, выздараўленні для нованароджанай Марыі, яе маці Паліны, аб дарах Духа Святога для ўрачоў. Цябе просім. Молімся за сем'і, у якіх не хапае сапраўднай згоды, каб узаемная павага дапамагла ім пераадолець усе цяжкасці. Цябе просім. Молімся за дзяцей і дарослых, якія адзначаюць набажэнства першых пятніц месяца, каб яны ахвотна ўдзельнічалі ў Эўхарыстыі і карысталіся з сакраменту споведзі. Цябе просім. Молімся за памерлую Магдалену, каб добры Бог прыняў яе ў сваё валадарства. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы верылі ў словы Хрыста і жылі паводле яго вучэння. Цябе просім. Добры Божа, выслухай нашыя малітвы праз Хрыста, Пана нашага.
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец усемогутный. Ласкаво Ойче, приймі дари, які ми Тобі приносимо, отдаючи пошану святому мученику Боніфацію. Нехай яны будуть милими Твоєї величі, подобно як і ахвяра його життя була каштовною перед Тобою. Праз Христа, Пана нашого. Пан з вами. Угору серце. Подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты ўзвялічваеш сябе ў хвале Тваіх святых, а ў іх мучаніцтве праяўляецца Твая дзівосная магутнасць. Ты ласкава спасылаеш ім палымяную веру, умацоўваеш іх мужнасць, даеш перамогу ў змаганні праз Хрыста нашага Пана. Таму неба і зямля спяваюць Табе новую песню хвалы, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, ўзяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай пра слугу Тваю Магдалену, якую Ты паклікаў да сябе з гэтага свету, дазволь ёй, якая стала праз хрост, падобнай у смерці да Твайго Сына, таксама ўдзельнічаць у яго ўваскрасенні. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юсафам яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча, усемагутны, у еднасці Духа Святога,
вся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць: Ойча наш. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою». Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру ягоную. Хто загубіць жыццё сваё дзеля мяне, знойдзе яго навекі.
Молимся, милосердный Боже, нехай найсвятейший сакрамент, який ми прийняли, дасть нам духовную силу, якая святого мученика Боніфація зробила верным Твоей службе і допомогла йому перемогчи у цярпенні. Праз Христа, Пана нашого, святий Михайле Арханьоле, Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Усемогутний Отец і Син, і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа.